Я не кажу, што забіваць гэта выйсце. Я кажу просто про тое, што я хочу зразумець, чаму людзі так себе ведуць. Хорошее пытанне. Давай яго скіруем нашим гледачам. А давай з тобой паразмаўляем пра тыповы партрэт ахвяры. Вось як ты себе яго уяўляеш? Жанчына ў абсалютна безвыхаднай сітуацыі і ў которой яшчэ дзіця на руках. Наконт жанчын, мне здаецца, што яны заўжды больш верагодныя ахвяры. Чаму яны дашлі да гэтага жыцця? Як яны апынуліся ў гэтай кропцы, калі не бачылі ніякага іншага рашэння, апроч як забіць таго, хто побач з імі аказаўся? Слухай, хочу себе спытаць, калі з тобой папярэдні выпуск записывалі і размова пайшла пра прадаўшчыц, ты сказала пра тое, што я не разумею, што вось гэтыя жанчыны, якім 45-56 год, як яны маглі справакаваць. А давай з тобой паразмаўляем пра тыповы партрэт ахвяры. Вось як ты себе яго уяўляеш? Нема тыповага партрэту ахвяры. Гэтаксама, як думаю, нема тыповага партрэту забойцы. Ахвярамі забойцы, то больш стыхійнага забойцы, от большасць тых, каго мы абмяркоўвалі менавіта стыхійныя забойцы, можа стаць вось той, каму просто зараз не пашанцавала. Слухай, ёсць жа пэўная, не ведаю, мэтавая аўдыторыя такая, ці людзі, якія знаходзяцца ў зоне рыску, напрыклад, некія прафесіі, некія, не ведаю, сацыяльныя абставіны. Імаверна, гэта могуць быць людзі з прафесій, которые звязаны з вялікай камунікацыяй. Вось у мінулым выпуску гэта былі прадаўшчыцы. Я думаю, што яны нашмат больш людзей кожны дзень бачаць, чым тыя, хто працуюць на заводзе. Напрыклад, так. Хаця, ведаеш, цяжка сказаць, цяжка вылучыць некага аднаго. На жаль, забіваюць усіх, маладых і сталых, жанчын і мужчын, падлеткаў і пенсіянераў. Калі паглядзець статыстыку, я не думаю, што мы зможам вылучыць некую пэўную групу. Жанчыны, напэўна, больш бы яны слабейшыя, маладыя жанчыны, таму што многія лічаць, што яны нешта ім павінны. Магчыма, вось так, а больш сур'ёзна наўрад ці. Ведаеш, я памятаю, як гадоў 5 таму, нават болей. Я тады вучылася ў аўташколе, і ў нас пляцоўка знаходзілася, прабачце, ў ебенях, то бок ледзь не па-за горадам. І я, звычайна, туды ездзіла на таксі. Я памятаю сваё адчуванне, у мяне была кіроўца жанчына, я заўжды радуюсь, калі мяне везуць дзяўчынкі, але ў пэўны момант, калі мы пад'язджалі ўжо да гэтай кропкі, я зразумела, што мы едзем, мы збочылі з нармальнай дарогі, што мы едзем праз гаражы. Я на яе гляджу, а яна, ведаеш, такая ў каротенькіх шорціках, яна маладая, худзенькая, прыгожая. Я ў яе ў пэўны момант спытала: слухайце, а вам не страшна вазіць людзей у такія кропкі? Таму што калі б я была кіроўцам, я бы заподозрила, што мяне везуць кудысьці за куток, каб не ведаю, што са мной зрабіць. Яна мне так, ведаеш, лёгка сказала: ой, не, што вы, у мяне тут у прыладзе кнопка трывога, калі што ёсць, я увогуле ў бяспецы. Але самае дзіўнае, што праз год ці два, мне здаецца, мне гэтая ж кіроўца трапілася недзе ў інстаграме. Ці гэта была не яна, проста іншая кіроўца таксі. Яна там распісвала гісторыю пра тое, што гэтая кнопка не працуе. То бок, што была сітуацыя, яна везла п'янага мужчыну, які пачаў прыставаць, яна яго там намагалася высадзіць, яны там сварыліся. У пэўны момант, калі яна адчула небяспеку, яна націснула на гэтую кнопку, і яна чакала, што зараз проста ўсе таксісты, якія ёсць побач, з'едуцца і ратуюць яе. А в выніку ёй дыспетчер тэкстам напісала: а што ў вас здарылася? І яна такая: мяне тут ледзь не забіваюць, там нападаюць, прыстаюць, а я яшчэ мужу там пакуль на мяне накідваюцца пісаць у гэтую прыладу, што са мной, здарылася. І яны яшчэ будуць думаць, што з гэтым рабіць. Давайце яшчэ спытайце у мяне, па якому адресу я знаходжуся, як ён выглядае. Канешне, вось калі на мяне з ножом будуць нападаць, я гэта ўсё скажу. То бок, адна з груп рызыкі гэта таксісты. Ты пра гэта хочаш мне сказаць? І асабліва, калі гэта жанчыны-таксісты. Наконт жанчын, мне здаецца, што яны заўжды больш верагодныя ахвяры, але сёння мы проста паразмаўляем пра таксістаў. Сярод сённяшніх гісторый няма гісторый пра жанчын. Сёння мы будзем размаўляць пра нашае стагоддзе, канешне же. Гісторыя будзе не адна, іх будзе шмат. Яны не абавязкова будуць звязаны паміж сабой, але проста праз тое, што гэта такая масавая выява, якая адбывалася не гэтак даўно, і нам будзе што з табой абмеркаваць. То бок, зараз мы будзем гаварыць пра
пра справы таксістаў. Так. Як гэтая катэгорыя людзей загрожаная праз пэўныя прычыны. Ну, давай, 16-й год. Першы выпадак, про які я хочу табе распавесці, ён адбыўся 3 красавіка 16-го года. Адразу скажу, што там усе выжылі, але вось сам факт. 32-гадовы мужчына нідзе не працуе, выклікае таксоўку, і падчас паездкі на таксі ён просто нападае на таксіста і спрабуе яму кухонным ножом трапіць у шыю. Але, на шчасце, таксіст выжыў, ён пачаў супраціўляцца. Прытым нападнік быў досыць п'яны, і таму ён вельмі лёгка яго скруціў і самастойна здаў міліцыі. Ну, зразумела, што раней гэты чалавек быў судзімы, на яго завелі крымінальны артыкул, але вось такія штукі адбываюцца. Я вельмі рада, што ты не апраўдваеш нападніка тым, што яго кончыліся грошы, яму цяжка зарабляць, і таму, магчыма, яго не было іншага выйсця. Я не апраўдваю напаўнікаў і злачынцаў. Я кажу, што я разумею, чаму так адбываецца, але гэта не азначае, што я гэта апраўдваюць і адабраю. То бок для мяне проста заўжды важна бачыць сувязь, што было на пачатку і да чаго яно прывяло. То бок ізноў жа, я не кажу, што забіваць гэта выйсце. Я не кажу, што я вас апраўдваю, калі вы такое робіце. Я кажу проста пра тое, што я хачу зразумець, чаму людзі так сябе вядуць. Я тут бачу просто чалавека, который не ведае, як выйсці са складанай сітуацыі. І таму ідзе на тое, каб напіцца і вось раздабыць сродкі за чысці чужы кошт. Ну, для мяне выглядае, што просто мужик напіўся і ён хацеў адчуць уладу. Паехалі далей. Што было? Наступны напад у ноч з 13 на 14 жніўня 2016 года. У сацыяльных сетках пачалі з'яўляцца пасты пра тое, што знік 33-гадовы жыхар Гродна Андрэй, які працуе ў таксі. Прапаў у ноч з 13 на 14 жніўня, і трывогу забіла жонка Андрэя, таму што ён не вернуўся з працы. То бок ён ёй перад сканчэннем працы паспеў адпісаць, але ён не вернуўся. Яна адразу звярнулася па міліцыю. Аўтамабіль знайшлі досыць хутка паблізу вёскі Капцёўка. Аўтамабіль быў са слядамі крыві, і бачна было, што абакралі машыну. А на наступны дзень каля вёскі Ебулічы было знойдзена і цела са слядамі гвалтоўнай смерці. Яму нанеслі каля 57 удараў. Злачынцаў досыць хутка знайшлі, таму што ўжо таксі ніхто не выклікаў на той момант з барта. То бок было бачна, што ён вёз 2 пасажыраў. Пра гэту справу я ведаю асабіста. Гэта ідзе гаворка пра Андрэя Эталя, і праз паўгады, там ці трошкі больш, быў судовы працэс, на который гарадзенцы хадзілі проста натоўпамі. Я на той час уже працавала журналісткай. Гэта быў хіба першы суд, на которым я працавала. Я памятаю, што прыйсці трэба было за паўгадзіны, бо проста не хапала месца ў зале. Вельмі моцна эмацыйна ўзрушыла горад вось гэтая справа. Як думаеш, чаму менавіта гэтая справа? То бок выпадкаў, калі нападаюць на таксістаў і іх забіваюць, досыць шмат. Чаму вось менавіта Андрэй Эдаль, ён стаў там у нейкім сэнсе зоркай гэтай справы? Малады хлопец, вельмі такі пазітыўны, станоўчы, у яго сям'я, жонка, малое дзіця на той час, яны будавалі дом. Як потым жа жонка расказвала, што ў гэты дзень ён не быў пэўны, што паедзе ў рэйс, паедзе працаваць, бо ён працаваў цэлы дзень вось на будоўлі. Але яны збіраліся адпачываць, гэта ж лета, было жнівень, збіраліся ехаць на мора некуды, і ён вырашыў, што трэба яшчэ падзарабіць, паеду патаксую. Вось, і ён паехаў з вечарам таксаваць, каб зарабіць яшчэ больш грошай. Мне тут ізноў жа хочацца паразмаўляць пра эканамічную сітуацыю, таму што падчас допытаў адзін з забойцаў, 22-гадовы хлопец, калі яго спыталі, навошта ты гэта зарабіў, у яго асноўная мэта была гэта выручка гэтага таксіста, і ён у сваё апраўданне казаў пра тое, што ён вельмі стаміўся ад гэтага жыцця. Ён стаміўся прачынацца о 5 раніцы і вяртацца дадому о 8 вечара. Ён працаваў на нейкай вытворчасці ў Скідзелі, у некалькіх кавярняў, падзарабляў тым, што рамантаваў камп'ютары. Не гледзячы на тое, што ён пахаў як конь, яму грошай не хапала. Зараз ты кажаш пра тое, што ахвяра таксама і на будоўлі працаваў, і таксістам падзарабляў. То бок наколькі цяжкія умовы ў Беларусі, што каб нармальна жыць, у цябе мусіць быць некалькі працаў, і тое у цябе не хапае грошай. Пра вось гэтых хлопцаў дваіх, которые сталі забойцамі, я думаю да гэтага часу, бо гэта былі ў маім жыцці першыя людзі, каго я бачыла на ўласныя вочы, которые пазбавілі жыцця іншага чалавека. Ну, гэта ты так думаеш? Окей, гэта першыя людзі, на каго я глядзела, як на тых, хто пазбавілі жыцця іншага чалавека. І гледзячы на іх, я не магла зразумець,
як так адбылося. І вось потым я была сведкам таго, калі выклікалі іх знаёмых, іх сяброў, і яны казалі, мы не маглі б нават уявіць сабе, што гэты чалавек, там адзін Артур яго звалі, другога Саша, што яны могуць такое зрабіць. І чым далей вось яны расказвалі, тым больш хацелася проста плакаць ад сітуацыі абсалютнай безвыхаднасці. Бо шкада ў гэтым працэсе мне асабіста было ўсіх. Адзін з тых забойцаў быў хлопец з дзіцячага дома, который пасля дзіцячага дома выхоўваўся ў апякунскай сям'і, і яго накіравалі вучыцца ў вуз, нейкі сілавы вуз. Я не памятаю, ці вайсковая акадэмія была, ці акадэмія МВД, але нешта вось такое. І ён там не змог вучыцца. Цяжка яму было. Не ведаю, ці, можа, ведаў не хапала, ці, можа, это рэжым, устаў, статут, это все пад'ёмы і все сілавыя тыя штукі. Карацей, ён праз 2 гады сышоў з інстытута, з акадэміі, і што далей? А далей трэба выплочваць за тое, што цябе вучылі. Вось гэта наша так званая бясплатная адукацыя, яна мае столькі падземных падводных камянёў, што ой-ой-ой. І вось чалавек аказаўся у такой долгавой яме, можна сказаць. Яму трэба выплаціць шмат грошай дзяржаве, хаця ў яго няма ні спецыяльнасці, нічого-небудзь яшчэ. Да таго ж, ён на той час ужо быў жанаты, і пакуль ён сядзеў да суда, вось этой паўгода без суда, у яго нарадзілася дзіця. І вось, такая сітуацыя. Як бы чалавек все страціў, а іншы, а ён таксама, дарэчы, праз размеркаванне, ён скончыў там нейкі тэхнічны, будаўнічы ці коледж, ці то вучылішча, не памятаю дакладна, і таксама па размеркаванню ці не знайшоў працу, ці яго накіравалі, а ён туды не захацеў уладкоўвацца. Вось такое там было. Яму таксама рахунак выставілі, ён мусіў заплаціць грошы за сваё навучанне. То бок людзі хацелі ці не хацелі быць адукаванымі, але не атрымалася, і вось так яны патрапілі. Так, ён сказаў, што працуе шмат, што вось тое другое. Проста гэтыя грошы трэба было пастаянна аддаваць. Там яшчэ нешта было, што ён здымаў кватэру ў Гродні, і што ўжо была вялікая пазыка перад гаспадыняй, што яна ўжо сказала, што я цябе выселю, калі не заплаціш. І то бок, нібыта абставіны прыперлі чалавека да сцяны, і аднаго і другога. Яны былі знаёмыя з дзяцінства. А тут яшчэ аднаму з іх сябрук сказаў, а давай ты мне угоніш машыну на продаж. Ты угоніш, я прадам, бабло падзелім. І нібыта з'явілася сітуацыя, калі можна выйсці лёгка з гэтага складанага становішча. То бок плану забіваць чалавека у іх не было з самага пачатку. Так, яны хацелі проста ўкрасці. Яны хацелі ўкрасці машыну. Дамовіліся, сабраліся, але вось той машыны, на которую яны паклалі вока, в той момант на месцы не аказалася. І раз уже мы собраліся, щоб 2 раза не вставаць, давай-ка мы пойдзем абрабуем таксіста. Вось такі ў іх быў план, наколькі я памятаю з этой судебнай справы, которую вось я чула у зале суда. Так, я ведаю, што асноўнай выручкай у іх было 250 рублёў і $2. Гэта тое, што за дзень Андрэй змог зарабіць. Але калі справа дайшла да суда, па версіі дзяржабвінавачання ім залічылі ўсё, што яны скралі. У асоба буйных памерах. Аўтамабіль. Да. Тое, што яны парвалі пашпарт гэтага Андрэя, там скралі 8 іконак картонных, таксама смешна гучыць. Не, у аўтамабілі вось это іканастас. І вось іх все палічылі. То бок все эти іконкі, і там нават кішэнны календарык палічылі ў гэта, таму што просто все, што было в аўтамабілі, там нават калі б ветаж была, ветаж палічылі, бо яны угналі гэты аўтамабіль. У выніку хлопцы атрымалі 23 і 25 гадоў зняволення. Мне здаецца, гэта, напэўна, адзін з першых выпадкаў, калі мы з табой размаўляем пра забойства, і гэта не скончылася смяротным пакараннем. Так, я памятаю, што шмат людзей было, ўжо казала, шмат было таксістаў. Вельмі шмат такая прафесійная салідарнасць адчувалася, і было глядзець вельмі кранальна на вот этих здаровых мужикоў, таких работяг, таких нормальных, как бы сказать, звычайных, которые были разгубленные перед вот этим гором, потому что засталась это одна молодая жонка с малым дзіцём, там стояла яе маці, плакала. Вот эти мужики, которые разумели, что умоўна на гэтым месцы мог быць любы з іх, абсолютно любы з іх. И вот гэтыя хлопцы, амаль подлетки, которые казали, что мы ж не хотели забивать, как бы, что мы ж не это самое, спочатку там я лёгка стукнуў, а ён пачаў адбівацца, а потым уцякаць. А што было рабіць?
А мы кинуліся даганяць. І потым вось это уже ад страху, напэўна, это 57 удараў каменем, бо іх асоба і не было, чым яго забіваць. Я, наколькі я памятаю, у аднаго з іх малаток быў, але яны і камнем, і малатком і вот просто уже білі, бо баяліся, напэўна, самі сябе. Я не магу патлумачыць, як гэта адбывалася, што ў людзей переклінівае ў мазгах, калі яны раптам вар'яцеюць, дурэюць, звярэюць, і вось гэта вось робіцца, а потым сядзяць плачуць. Адзін з іх казаў, лепш вы мяне расстраляйце, а другі казаў, што а як жа так, прасіў літасці, казаў, што я так больш ніколі не буду. І вось такія былі гаворкі. Гэта на самай справе страшная сітуацыя. Страшная, абсалютна. Прычым, ведаеш, вось пра грошы мы ўвесь час гаворым, што матэрыяльная сітуацыя такая. Жонка потым казала, што яна працуе бухгалтаркай, на той час працавала і зарабляе 400 рублёў. То бок гэта якраз сума, як бы, супадае з той сумай, которую вось хлопец, адзін з хлопцаў казаў, што ў мяне 400 рублёў, мне іх не хапае на жыццё. І вось зараз гэта жанчына адна, без мужа, з малым дзіцем, жыве ў пакойчыку ў інтэрнаце. Яе зарплата 400 рублёў, она кажа, што дом мы ўжо не дабудуем. Без таго, што Андрей прыносіў і рабіў, няма шансаў. Крэдыт на кватэру мне не дадуць, бо мала даходаў. Як бы вось трэба, каб больш было, каб я магла разлічыцца. І я не ведаю, што рабіць. У мяне таксама абсалютна безвыхадная сітуацыя. І яна тады вот на эмоцыях казала, што хачу смяротнага пакарання. Але, конечно, это жанчына на эмоцыях. Гэта жанчына ў абсалютна безвыхаднай сітуацыі, і ў которой яшчэ дзіця на руках. Там, праўда, быў вельмі эмацыйны, кранальны, цяжкі, непанятна, як пра гэта гаварыць, як гэта абмяркоўваць. І гэта быў мой першы судовы працэс, таму я добра вельмі памятаю падзеі. Тое, што жонка забітага распавяла гэтую гісторыю, гэта таксама, ведаеш, такі паказальнік пра тое, што вось, я ў такой вось фінансавай дупе, і што мне цяпер зараз таксама ісці кагосьці забіваць? Напэўна, такая штука, мне здаецца, яна больш страшная за смертнае пакаранне, калі сваякі забітага могуць табе казаць пра тое, што вось, паглядзі, я ў сітуацыі яшчэ горшай, чым у цябе. То бок, я мала таго, што ў мяне мала грошай, у мяне яшчэ дзіцё малое. Ты мяне без мужа пакінуў. І, каму ты ад гэтага зрабіў лепей? Тут падвоенае пытанне. Пытанне ізноў жа, што як гэтыя дзеці, я буду называть их детьми. Для меня люди, которым 20 и яшчэ трошечки, гэта яшчэ дзеці. Чаму яны дашлі до гэтага жыцця? Як яны апынуліся ў гэтай кропцы, калі не бачылі ніякага іншага рашэння, апроч як забіць таго, хто побач з імі аказаўся. Таго, хто павярнуўся за спиной да іх, таго, хто іх вёз, таго, хто ім паверыў, таго, хто рабіў сваю працу. Але пытанне хіба і да грамадства, і да дзяржавы, і да праваахоўных органаў, і да тых, хто прафілактыкай займаецца, і да тых, хто псіхалагічную службу робіць альбо не робіць, і да выхавацеляў, і да настаўнікаў, да школы, і да сям'і. Да ўсіх шмат пытанняў, на которые няма адказаў у нас. Але давай далей пра гісторыю. Хлопцы селі, як бы тут казалі, у чым станоўча, што яны адпрацуюць. Што яны адпрацуюць тое, што дзяржава павінна плаціць зараз пенсію. Умоўна, вось як бы нібыта некая раўнавага, прынамсі па гэтых капейках павінна сысціся. Не ведаюць, яна сыдзецца, не ведаюць, ці яны адсядзяць, але, вось лагічна круг замыкаўся так. Мне здаецца, што гэта на самай справе вельмі добрая альтэрнатыва смяротнаму пакаранню. Забойству, так. То бок, калі злачынец можа адпрацаваць неяк фінансава, увесь яго заробак ідзе, напрыклад, той жа жонцы забітага Андрэя, то гэта больш лагічна, чым проста забіваць гэтых хлопцаў. Так не бывае наўпрост, але як бы дзяржава размяркоўвае пэўным чынам гэтыя грошы. Добра, тады давай перайдзем да наступнай гісторыі. Яна ў нас адбываецца ў кастрычніку 16-го. Сітуацыя такая, што малады хлопец 27 гадоў выклікае таксоўку, просіць адвезці яго на некую запраўку з мэтай набыць там спіртнога. Але ён пачынае прасіць у пазыку грошай у таксіста. Зразумела, што таксіст яму адмовіў. Хлопцу гэта не спадабалася, ён пазначыў тады іншую адресу, і пакуль яны ехалі да той кропкі, ён проста напаў на таксіста, пачаў яго збіваць і казаць пра тое, як неправільна той паступіў, што не пазычыў яму грошай. Аднак зразумела, што калі таксіст звярнуўся да праваахоўнікаў, адразу ўзялі рэгістратар, відэарэгістратар, адразу ўзялі запісы з АЗС, на якую яны прыязджалі. І таксама хлопец, калі выклікаў таксоўку, пазначаў свае дадзеныя дыспетчеру. Для мяне вельмі дзіўна, што такія сітуацыі адбываюцца, і для мяне прафесія таксіста выглядае ўсё больш і больш небяспечнай. То бок, ладно, гэта вось вялікія моцныя мужыкі, яны калі што могуць, і рэшты даць у
у твар, але калі ты за рулём, ты глядзіш на дарогу ўвесь час і табе невядома што могуць зрабіць ззаду, то бок і з ножом напасці, і вкалоць што-небудзь, і проста перарэзаць горла. Я звярнула ўвагу, што ўсе 3 выпадкі, пра которые мы з табой гаварылі, яны з 16-го года. Я таксама хацела звярнуць твою ўвагу на гэта, і я на самай справе думала, а ў чым тут прыкол такі? І самае відавочнае, што да мяне дайшло, што я сама прыкладна з таго году пачала карыстацца таксі. І справа была ў тым, што з лютага 16-го года у Беларусь прыйшоў Яндекс.Таксі. То бок гэта быў той момант, калі нарэшце таксі стала даступным, і ты мусіў плаціць там не па 10 рублёў за паездку, а там па 2,5, па 3 рублі, каб даехаць куды табе трэба. І напэўна, стаць таксістам стала нашмат прасцей. То бок можна было ўжо вось не ў аўтапарку працаваць, як там у 90-е ці нулявыя, а ўжо проста пасля сваёй працы там зарэгістравацца нейкім пэўным чынам і пасля сваёй працы у той час, калі табе зручна, падпрацоўваць вось на сваім нават уласным аўтамабілі. Ну, напэўна, так. І глядзі, і зноў жа кажу, я на той момант была бедным студэнтам, і нават я магла сабе дазволіць паездку на таксі. І вось узнікае пытанне, хто яшчэ мог дазволіць сабе ездзіць на таксі. То бок здаецца, што раней, для мяне таксі выглядала як некая раскоша і там, некая дурасць. Навошта плаціць такія бешаныя грошы, калі ты можаш там у 10 разоў танней на аўтобусе даехаць? Я думаю, гадоў за 15 першых жыцця ў Гродна я памятаю толькі адзіную сваю поездку на таксі, это калі мы, жывучы на Фолюшы, паехалі на паўднёвы рынок маршруткай или там ці троллейбусам, купілі люстру і 2 бра. І вот эти 3 огроменные коробки мы вырашылі, ладно, уже мы отжалеем себе на таксі, мы же что это уже можем себе дозволить, все такое. Але, реально это было так, что кучу грошей выкидаешь, и я себе оправдывала и уговорывала, что это оправдано, что мы не влезем у троллейбус, там, что не будем маршрутки, и что мы можем себе дозволить. Вот реально это была падзея, которую я помню до гэтага часу. А потым так стало прасцей і стаць таксістам, і выклікаць таксі. У мяне у юнасці было шмат выпадкаў, калі сярод начы ты ідзеш праз увесь горад пешым, просто праз тое, што ты лічыш, што таксі гэта занадта дорага. То бок зараз я бы так, напэўна, не рабіла, таму што мне ўсё ж такі здаецца, што 10 хвілін паехаць у машыне з незнаёмым мужиком, гэта ўсё ж такі больш бяспечна, чым, не ведаю, каля гадзіны ісці па нейкіх падваротнях, дзе гэтых мужикоў можа быць яшчэ болей. Тым болей, калі зараз ты выклікаеш праз прыладу ў тэлефоне, там сачэнне, ёсць вядома, якая машына, які вадзіцель, так. Я памятаю, як я з вялікай сумкай з дзіцём на руках ішла ў паўднёвы. То бок даязджаў тралейбус да кальца на Вішняцы і далей пеша. На таксі не было слёткаў, не. Каб не ствараць уражанне, што ўсе гэтыя падзеі адбываліся выключана ў першы год з'яўлення масавага таксі ў Гродні, я табе хачу распавесці яшчэ пра адзін выпадак, ён досыць цікавы, і адбыўся ён у кастрычніку мінулага года, то бок год таму. То бок ўсё паўтараецца ізноў. Уначы 16 кастрычніка ў Гродні на 32гадовага кіроўцу таксі накінуўся пасажыр. Замест аплаты ён пачаў душыць кіроўцу рамнём ад штаноў. Таксісту ўдалося вырвацца і ўцячы, а пасажыр з'ехаў на яго аўто. Машыну досыць хутка знайшлі, таму што акурат пасля таго, як кіроўца таксі напісаў заяву аб угоне, у міліцыю патэлефанавалі і распавялі пра бойку ля аднаго з начнога клубаў. Там была праблема ў тым, што пасля бойкі адзін з хлопцаў не падаваў прызнакаў жыцця. І калі міліцыя прыехала да гэтага клуба, яны зразумелі, што загінулы 24гадовы гродзенец, ён жа ёсць угоншчык, таму што побач з гэтым клубам быў угнаны аўтамабіль, было шмат відэазапісаў як з відэарэгістратара, так і з клуба, і ёсць нават у інтэрнэце запіс, як гэтага хлопца забіваюць. Забіў яго 35гадовы раней судзімы за злоснае хуліганства гарадзенец, яму за гэта павесілі 9 гадоў пазбаўлення волі і маральную кампенсацыю ў памеры 20 000 рублёў да жонкі загінулага. Бачыш, як часам карма хутка насцігае. Гэта да, але ведаеш, мне ўсё ж такі трохі дзіўна, што ніяк не судзілі забітага, таму што ён напаў на таксіста, ён угнаў аўтамабіль, але выглядае так, што няма цела, няма дзела. Выглядае так, дзіўна. І цікава нават, ці заводзілі крымінальную справу па угону. Ці закрылі праз тое, што гэты чалавек памёр, ці проста гэтага не было.
было. Але таксама мы гэтага не даведаемся, бо маем толькі інфармацыю з адкрытых крыніц. А пра гэта нашы праваахоўнікі не вельмі хочуць расказваць. У гэтай сітуацыі мяне радуе хіба тое, што жонка загінулага чалавека атрымае пэўную маральную кампенсацыю. Я думаю, што гэта ёй кампенсацыя будзе і на тое, што яна страціла мужа. Я думаю, што яна пазбегла пэўных праблем, бо калі чалавек быў схільны да гвалту і напаў на таксіста, то ёй, напэўна, таксама ці даставалася ўжо ад мужа, ці магло б прыляцець у любы такі выпадак. Таму, вось скончылася, як скончылася. Як думаеш, а калі б карма на самай справе існавала і кожны злачынец вось літаральна там цягам гадзіны атрымліваў пакаранне, ці быў бы гэта свет лепей? Хорошее пытанне. Давай яго скіруем нашим гледачам і запытаемся, што вы думаеце на гэты конт. Я думаю, хіба што кожны мае пакараць сябе сам, і тут нешта кшталту на Бога спадзяваюся, але сам не плашай. Мае быць закон, мае быць нармальная праваахоўная сістэма, і гэта не на карму трэба спадзявацца, а рабіць так, каб законы працавалі. Паважаныя гледачы, дзякуй, што даглядзелі гэты выпуск. Абавязкова цісніце на падабайку, дзеліцеся гэтым відэа, пішыце каментары. А калі вы таксіст ці часта карыстаецеся таксі, раскажыце, як бяспечна карыстацца гэтай такой патрэбнай у наш час паслугай. Дзякуй, што вы з намі, і сустрэнемся хутка праз тыдзень у наступную пятніцу. Да сустрэчы. Бывайце.